Першая кніга цароў, раздзел 16. І сказаў Господ Самуэлю: «Дакуль ты будзеш сумаваць дзеля Саўла, якога я адкінуў, каб ён не быў царом над Ізраэлем? Напоўні рог свой алеем і ідзі, бо я пасылаю цябе да Ясея з Бэтлехэма, бо паміж яго сыноў убачыў я сабе цара». І Самуэль кажа: «Як жа я пайду, бо пачуе пра гэта Саул і заб'е мяне». І кажа яму Господ: «Возьмеш з сабою цялушку са статка ў рукі свае і скажаш: пайшоў я скласці ахвяру Господу. І запросіш Ясея на ахвяру, і я табе падкажу, што маеш рабіць, і каго маеш памазаць, пакажу табе». І зрабіў Самуэль так, як Господ яму загадаў, і прыбыў ён у Бэтлехэм, і сустрэлі яго перапалоханыя старэйшыны горада, і пыталіся: «Ці супакойны прыход твой?» І ён сказаў: «Супакойны. Прыбыў я, каб скласці ахвяру Господу. Асвяціцеся і хадзіце са мною, каб скласці ахвяру». Такім чынам асвяціў Ясея і сыноў яго і паклікаў іх на ахвяру. Калі прыйшлі яны, убачыў Самуэль Эліяба і сказаў: «Без сумнення, перад Господам намашчэнец яго». І Господ сказаў Самуэлю: «Не глядзі на твар яго, ані на высокі рост яго, бо я яго не выбраў. Я не вырашаю так, як чалавек, бо чалавек бачыць яўнае, а Господ бачыць сэрца». І паклікаў Ясей Абінадаба і прывёў яго да Самуэля, які сказаў: «І не гэтага выбраў Господ». Потым прывёў Ясей Саму, але і яму сказаў Самуэль: «І гэтага не выбраў Господ». Так прыводзіў Ясей 7 сыноў сваіх да Самуэля. І Самуэль казаў Ясею: «Не выбраў Господ нікога з іх». І запытаў Самуэль Ясея: «Ці гэта ўсе сыны твае?» Ён адказаў: «Застаўся яшчэ адзін, найменшы, ён пасвіць авечак». І кажа Ясею Самуэль: «Адпусці яго і прывядзі сюды, бо не пачнём застолля, пакуль ён сюды не прыйдзе». Дык паслаў ён па яго і прывёў яго. А быў ён руды і меў прыгожы твар і зграбную постаць. І сказаў Господ: «Устань, памаж яго, бо гэта той». І ўзяў Самуэль рог з алеем і памазаў яго ў прысутнасці братоў яго. І ад таго дня сышоў на Давіда дух Господаў. І Самуэль падняўся і вярнуўся ў раму. А пакінуў Саула дух Господа, і авалодаў ім дух ліхі ад Господа. І сказалі яму паслугачы Саўлавы: «Вось, мучыць цябе ліхі дух ад Бога, гаспадару наш, дай загад, і паслугачы твае, якія пры табе, адшукаюць чалавека, што ўмее граць на гуслях, каб ён, калі будзе цябе мучыць дух ліхі, спасланы Господам, граў рукою сваёю і супакойваў цябе». І сказаў Саул паслугачам сваім: «Знайдзіце мне кагосьці, хто грае добра, і прывядзіце яго да мяне». І адзін з паслугачоў прамовіў у адказ: «Вось, я бачыў сына Ясея з Бэтлехэма, які ўмее граць, і ён чалавек мужны і вельмі дужы, і разважны ў словах, і разам чалавек прыгожы. І Господ ёсць з ім». Дык паслаў Саул пасланцоў да Ясея, кажучы: «Прышлі да мяне Давіда, сына свайго, які пасвіць статак». І ўзяў Ясей асла з хлебам, і бурдзюк віна, і адно казляня, і паслаў праз Давіда сына свайго Саулу. І прыйшоў Давід да Саула і стаў перад ім. І Саул палюбіў яго вельмі, і стаў ён у яго збраяносцам. І паслаў Саул да Ясея, кажучы: «Давід застанецца ў мяне, бо знайшоў ласку ў маіх вачах». Такім чынам, калі толькі ліхі дух, спасланы Богам, нападаў на Саула, Давід браў гуслі і граў рукою сваёю. І Саулу было палёгка, і ён чуўся лепей, бо адступаўся ад яго ліхі дух.